Вітаем вас, дарагія тэлегледачы, хвала Езусу Христу. Дзякуючы трансляцыі, сёння мы пераносімся ў аграгарадок Буцлаў у Мяцельскім раёне. Пад адкрытым небам у Буцлаве распачынаецца святая імша. Літургія, якая з'яўляецца цэнтральным пунктам свята ў гонар Маці Божай Буцлаўскай. Гэтая ўрачыстасць, уключаная ў спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО, даўно стала сімвалам веры і вернасці традыцыям для многіх жыхароў Беларусі і гасцей з-за мяжы. На адлегласці дапамагае нам удзельнічаць у свяце калектыў тэлеканала «Беларусь-3». Святую імшу, якая зараз распачынаецца, узначаліць арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Літургію ён правядзе побач з касцёлам у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, у якім змешчаны цудадзейны абраз Маці Божай Буцлаўскай. У імшы удзельнічае апостальскі нунцый ў Рэспубліцы Беларусь арцыбіскуп Іньяцыо Чэфалія, каталіцкія біскупы з Беларусі, святары і шматлікія вернікі, прадстаўнікі дзяржаўных улад і дыпламатычнага корпусу. Менавіта з-за вялікай колькасці ўдзельнікаў літургія адбываецца не ў будынку касцёла. Цяпер біскупы і іншае духавенства падыдуць да алтара, змешчанага пад адкрытым небам, і распачнецца літургія. Буцлаў у чарговы раз сабраў дзесяткі тысяч паломнікаў, або, як іх яшчэ называюць, пілігрымаў. Сёлета, нягледзячы на неспрыяльнае надвор'е, тысячы пілігрымаў пераадолелі сотні кіламетраў пешшу, каб у супольнай малітве папрасіць аб духоўных дарах, міры і дабрабыце. Гэта асабліва важна ў кантэксце Дня незалежнасці, Дня Рэспублікі, які мы адзначалі учора. У Буцлаве цяпер пануе атмасфера супакою, надзеі і неверагоднай сілы адзінства. У 16 стагоддзі ў лесе непадалёк ад цяперашняга Буцлава пасяліліся манахі з ордэна францысканцаў. Раней на нашых землях іх яшчэ называлі бернардзінцамі. Яны жылі ў шалашах, якія называліся будамі, адкуль і пайшла назва вёскі Буцлаў. Манахі праводзілі час адасоблена ад іншых людзей. Апрача посту і малітвы, яны займаліся фізічнай працай, нарыхтоўвалі драўніну, якую потым па рэках сплаўлялі ў вільню. Касцёльная гісторыя распавядае, што не прайшло і 100 гадоў пасля прыбыцця манахаў, як у гэтай мясцовасці людзям стала з'яўляцца сама Багародзіца. Па гэтай прычыне вялікая колькасць вернікаў стала прыбываць да манахаў і сяліцца побач у месцы, называным Будаю або Буцлавам. З цягам часу ў Буцлаве пабудавалі каменны касцёл. Спачатку невялікі, да якога потым быў як бы дабудаваны большы. Па памерах касцёл у Буцлаве адзін з самых вялікіх храмаў у Беларусі. Знаходжанне гэтай вёскі далёка ад асноўных транспартных пуцей дапамагло гэтаму велічнаму будынку захавацца падчас розных ліхалеццяў. У 1993 годзе касцёл у Буцлаве па рашэнні рымскага папы быў абвешчаны меншай базілікай, асабліва значным месцам духоўнага пакланення вернікаў. На жаль, у 2021 годзе ў касцёле здарыўся пажар. Сіламі дзяржаўных улад і вернікаў зараз вядуцца рэстаўрацыя і рамонт. Кропкай прыцягнення для вернікаў з'яўляецца абраз Маці Божай Буцлаўскай. У 1598 годзе папа рымскі падарыў яго мінскаму ваяводу Яну Пацу.
Пасля смерці ваяводы ікона была перададзена ў буцлаўскі касцёл. Людзі вераць, што дзякуючы малітвам, якія ўзносяцца каля яе, яны атрымліваюць шчодрую дапамогу ад Бога. У наш час абраз Маці Божай Буцлаўскай стаў агульнабеларускай святыняй, што выразна пацвердзілася каранацыяй абраза папскімі каронамі, якая адбылася 2 ліпеня 1998 года і была здзейснена кардыналам Казімірам Свёнткам. Зараз мы назіраем за тым, як пасля таго, як біскупы і святары пацалавалі алтар, аддаючы такім чынам яму пашану, адбываецца акаджэнне алтара. Як дым ладану ўзносіцца да неба, так узносіцца да Бога нашыя малітвы. Алтар – гэта сімвал прысутнасці Хрыста ў цэнтры сходу вернікаў і таму заслугоўвае гэтай асаблівай павагі. Гэтыя дзеянні суправаджаюцца ўваходнай песняй альбо спевам на ўваход. Затым усе зробяць знак крыжа, паўтараючы у імя Айца і Сына і Духа Святога. Пасля цэлебрант, той, хто ўзначальвае літургію, прывітае сабраных. Мы пачынаем нашыя літургіі са знака крыжа, сімвала смерці і ўваскрасення Хрыста. Калі мы робім на сабе гэты знак, мы ўспамінаем, што ў аснове Бога ляжаць адносіны асобаў Тройцы – Айца, Сына і Духа Святога. У гэтым простым жэсце мы ўспамінаем, што мы пераносімся ў жыццё Тройцы праз наш удзел у святой імшы. Богу хвала, Марыі давер, Касцёлу вернасць. Дэвіз сённяшніх урачыстасцей падзякі за 35 год адраджэння касцёльных структур, якія мы перажываем тут, у нацыянальным санктуарі Маці Божай Буцлаўскай, духовным цэнтры католицкого костела на Беларуси. Мои дорогие, я смотрю, что вы основательно подготовились к празднику. И поэтому то, что мне говорили там, еще в закрытии, чтобы сокращать текст, я думаю, нету смысла сокращать, правда? Мы для этого приехали, чтобы молиться. И основательно подготовились. Священники тоже, не все, они верующие. Поэтому будет погода. Будет погода. Со словами привітання звертаюся до вас, хто по заклику серця прибув на сьогоднішнє свято. Вітаю Його Екселенцію найдостойнішого арцибіскупа Ініацію Чефалія, апостольського нунція у Білорусі, а так само представників нунціатури на чолі з прилатом Кшиштофом Сероко. Можна похлопати. Хто не держить зонтик, может... Вітаю і дякую за плонне служення костьолу біскупам-юбілярам арцибіскупа Тадеуша Кондрусевича і біскупа Олександра Кашкевича. Вітаю біскупів, членів конференції католицьких біскупів на Білорусі, Його Екселенцію біскупа Вітебська Олега Буткевича, віце-старшиню конференції, дієцезіального біскупа Пінської дієцезії біскупа Антонія Дем'янка разом з допоможним біскупом Андреєм Зноска. Вітаю Екселенцію біскупа Гродзенського Владимира Гуляй, з подякою
вітаю біскупа Олександра Яшевська, адказна за щолітній фест генерального вікарія Мінсько-Могилівської архідієцези. Вітаю біскупа Юрія Касабуцька, генерального секретаря конференції, генерального вікарія Мінсько-Могилівської архідієцези. Слово привітання накеровую до Його Екселенції архімандрита Сергія Гаєка, апостольського адміністратора Греко-католицької церкви у Білорусі разом з духовенством і вірниками. Вітаю керівників і представників традиційних конфесій нашої батьківщини, з якими ми завжди разом клопотимося і молимося за наш народ і батьківщину. Представника його високопреосвященства митрополита Мінського і Заславського Веніаміна, патріарша Екзарха всієї Білорусі. Це там, під білим наметом. Вітаю головного муфтія мусульманського об'єднання у Республіці Білорусь Абубекер Шабанович. Представника головного раввіна об'єднання прогресивного юдаїзму у Республіці Білорусь Григорія Абрамовича. Слово привітання скеровую представникам державних улад нашої країни і громадських об'єднань, які кожного дня на своєму узровні служать для миру і добробуту нашого народу. Представника уповноваженого по справах релігії і національності при Совєті міністрів господара Сергія Сергійовича Герасименя, старшиню Мядельського райвиконкома Брановича Олександра Васильовича, представника старшини Союза жінчин Білорусі Солдатенко Інну Геннадіївну. А при этой нагоді всім жінчинам складаємо самые найлепшие пожадання, бо переживаємо у Білорусі год білоруської жінчини. Тому дякуємо, що ви разом з нами. Вітаю старшиню Білоруського фонду миру Місько Максима Владимировича. Слово привітання скеровую до представників дипломатичних пляцовок, акредитованих при Ураді Білорусі. Салютасьо дипломат. Представника надзвичайного і уповномоченого амбасадора Російської Федерації Гризлова Бориса В'ячеславовича. Надзвичайного і повномоченого посла Венгрії Зіту Ілону Бенчик. Амбасадора Італії Томазо П'єро Маркаджані, амбасадора надзвичайного і помocного Швейцарії Крістіни Хонхер Золотухін, надзвичайного і повномocного амбасадора Германії Катрин Аузден-Зіпен, надзвичайного і уповноваженого амбасадора Словацької Республіки Йозе Мігаш, а так само інших представників дипломатичних корпусів ДТРО, Презентон, Дипломатик. Вітаю вас, брати, у святарському служенні, монашські особи, діакони, представники наших теологічних навчальних установ, ректори, директори, викладчики, студенти, семінаристи, коледжів, курсів, катехетичних класів. Вас, дорогі пілігрими, вітаю з нашої батьківщини і з-за межі, разом з вашими духовними керівниками і сподорожниками, кажуть навіть поплечниками, у пілігримім шляху, нелегким, як завжди. Вітаю і вітайте. Для себе окляс. Умиловані брати і сестри у Христі, шанувальники Матері Божої у іконі Буцлавської вияви нашої Матері Королеви. Покольки держава і Костюл – це сім'я сім'їв, вітаю усіх вас, як брати і сестри, у нашому духовному центрі.
Вітаю так само у духовному центрі, але в національному санктуаріумі, але і у парафіальній святині. Тому вітаю сердечно і дякую вітаю у першиню кустоша нашої парафії тут, ксенза каноніка Олексія Романчука і парафіальну супольність за відкритість серця і дверей ваших хат на кожного пілігрима і вандровника. Дякуємо вам, тішимося. Запрошую усіх до молитви у нашому вечернику, нашій Кані Галілейській. Захвочую до складання на алтарі Буцлавської святині, національному алтарі католицького костюла, усі наші проблеми і подяки. Запрошую, щоб ми по заклику Матері Божої з Кани Галілейської слухали, що нам скаже Ісус Христос зробити, щоб світ був більш Божим і більш людським, дякуючи переміні нашого серця. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти наисвятейшую ахвяру. Молюся за вас, усіх пілігримів, і тих, кого ви у своїх серцях сьогодні тут приносите. І, як кажуть слови пісні, «Я молюся за тебе, Білорусь, за твоїх синов і дочок, щоб була поміж нами любов». Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вільним, думкою, словом, учинком і заняттями. Моя вина, моя вина, велика вина, тому прошу найсвятейшую, за всю Панну Марію, усіх ангелів і святих, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Цяпер прагучыць старажытны гімн «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». Яго першыя словы паходзяць з Євангелія паводле Лукі. Менавіта так у ноч нараджэння Хрыста спявалі анёлы, калі Бог прыйшоў на зямлю ў выглядзе маленькага дзіцяці. Гэта старажытны хрысціянскі гімн гучыць цяпер асабліва ўрачыста. Пасля гімна галоўны цэлебрант ад імя ўсёй супольнасці прамовіць малітву дня, калекту. У гэтай малітве будуць сімвалічна сабраныя разам і выказаныя просьбы ўсіх вернікаў, якія бяруць удзел у святой імшы. Калекта, як і ўсе малітвы касцёла, заўсёды скіраваная да Бога Айца праз Хрыста, яго адзінароднага Сына, у еднасці Духа Святога. Сині Айця, як ім'я
Боже добрый Ойче, Ты возвеличил наисвятейшую Панну Марию Буцлавской святыни и праз ее заступництво спосылаешь нам незлеченные ласки. Ученика под ее мочиной обороной. Наш народ мужно заховывал веру, умацовывался у надеи и завсёды жил у любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Нагадую вам, телеглядачы дарагія, што мы назіраем і духовна ўдзельнічаем у літургію ў Буцлаве. Цяпер распачынаецца частка імшы пад назвай «Літургія Читание слова». книги пророка Сафонии. Радуйся, дочка Сиона, триумфуй, Израиль. Веселися и радуйся от усяго сердца, дочка Єрусалема. Адмяніў Пан присуд над тобою, прогнал ворога твоего. Пан, король Израиля, посярод цябе. Ужо больш не убачыш зла. У той дзень скажуць Єрусалему: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць руки твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны у любові сваёй, будзе цешыцца табою у весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму. Гэта Слова Божае. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты,
Любоў некрывадушная. Майце нянавісць да зла, гарніцеся да дабра. Любіце адзін аднаго братнюю любоўю. Апярэджвайце адзін аднаго ў ветлівасці. У руплівасці не слабніце. Духам палымнейце, служыце Пану. Цешцеся надзеяй, ва ўціску будзьце цярплівыя, у малітве трывалыя. У патрэбах святых бярыце ўдзел. Дбайце пра гасціннасць. Благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас. Благаслаўляйце, а не праклінайце. Радуйцеся з тымі, хто радуецца. Плачце з тымі, хто плача. Будьце аднамысныя паміж сабою. Не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорных. Гэта Слова Божае. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час было вяселле ў Кане Галілейскай, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама Езус і вучні ягоныя. Калі скончылася віно, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Ці гэта мая або твая справа, жанчына? Яшчэ не прыйшла гадзіна мая». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Сказаў ім Езус: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх аж да верху. І кажа ім: «Цяпер чэрпайце і нясіце кіраўніку вяселля». І яны занеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў вады, што стала віном, а ён не ведаў, адкуль яно, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, паклікаў жаніха і сказаў яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак знакаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і паказаў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Цяпер надыходзіць момант пропаведзі гаміліі. Падчас прапаведавання арцыбіскуп чэрпае адпаведныя тэмы са Святога Пісання, урыўкі з якога мы чулі.
і прапановвае варыянты іх прымянення ў жыцці. Сённяшняя літургія слова закранае тэму асобы Дзевы Марыі і яе месца ў гісторыі збаўлення чалавецтва. Богу хвала, Марии давер, Костёлу верность. Девіз сённяшняй урачыстасці падзякі за 35 год адраджэння структур каталіцкага касцёла на Беларусі, які мы перажываем тут, у нацыянальным санктуарыум Маці Божай Буслаўскай, духоўным цэнтры каталіцкага касцёла на Беларусі. Сёння, прыходзячы да нашай маці і каралевы, узгадваем наших бабуль і дзядоль, словы наших продкаў, якія паўтаралі нам, а сёння мы нашим нашчадкам. Ты не застанешся адзін. Тая, якая стаяла пад крыжам Хрыста, будзе таксама і побач з табою на ўсё жыццё. Брат і сестра, ты не адзін, ты не адна. Мае любыя, сёння мы адзначаем урачыстасць Найсвячэйшай Панны Марыі Буслаўскай, апякункі Мінска-Магілёўскай метраполіі. Сёння таксама адзначаем 35-ю гадавіну аднаўлення пілігрымак да нашай буслаўскай заступніцы. Першыя, яшчэ не шматлікія пілігрымкі ў 1991 годзе прыйшлі з Мінска, з Маладзечна, з гарадоў і вёсак Міншчыны і Віцебшчыны. Удзельнікі тых першых пілігрымак апавядалі, якое здзіўленне было ў людзей, калі пілігрымы ішлі па вёсках і па дарогах нашай бацькаўшчыны да іконы Маці Божай Буслаўскай. Некаторыя людзі, бачачы незвычайных вандраўнікоў, пыталіся: а які гэта фільм здымаюць? А хто вы такія? Тады упершыню кляўзуровыя сёстры дамініканкі апранулі габіты, каб засведчыць сваю прыналежнасць Хрысту. У тыя гады яшчэ не бачна было паўсюдна людзей, якія ходзяць у габітах ці ў сутаннах. Таму для большасці людзей было незразумела, што гэта за людзі паявіліся ў нашым грамадстве у такой незвычайнай вопратцы. Трэба нам быць удзячнымі тым святарам і сёстрам, якія не пабаяліся тады апрануць сутанну ці габіт і адважна сваім выглядам і адзеннем сведчыць пра сваю веру. Магчыма, і сёння, на сённяшняй урачыстасці прыбылі тыя першыя адважныя вандраўнікі Марыі. Дзякуй усім вам за вашу адвагу, дзякуй усім святарам, якія тады арганізавалі пілігрымкі у Буслаўскую святыню. Сёння святой памяці ксяндзу Петрайцісу, ксяндзу Міхалу Сапель, прысутным сярод нас ксяндзу пралату Владзіславу Завальнюку, ксяндзу пралату Эдмунду Далгіловічу, ксяндзу пралату Францішку Кісель. Дарэчы, можна. Тады, 35 год назад, яны, як Маісеі, павялі нас. І вось мы тут. Дарэчы, на той фэст прыехалі і першыя семінарысты з Гродзенскай семінарыі. Ксёндз Клімантовіч есть, ксёндз Руць есть, хто яшчэ? Тыя першыя семінарысты. Дарагія, сёння гэта далёкая гісторыя, але гэта наша гісторыя адраджэння веры і касцёла. Таму заахвочваю тых, хто быў на першых пілігрымках, напісаць свае ўспаміны, каб сучасная моладзь,
могла даведацца пра станаўленне і развіццё пілігрымковага руху на Беларусі. Сёння многа моладзі, 2680 чалавек прыбыло з розных напрамкаў нашай бацькаўшчыны тут да санктуаря Маці Божай. І мы часамі пытаем, як яны могуць ісці пры такой спякоце ці пры такім надвор'і. Могуць, бо вы былі першымі, вы далі прыклад. Вашыя дзеці сёння ідуць. Браты і сёстры, за гэтыя гады урачыстасці ў Буцлаве сталі не толькі рэлігійнай падзеяй, але і сапраўдным нацыянальным святам, на якое збіраюцца шматлікія дзесяткі тысяч пілігрымаў гасцей з нашай радзімы і з-за мяжы. У наш час абраз Маці Божай Буцлаўскай стаў агульнабеларускай святыняй, што выразна пацверджваецца каранацыяй абраза папскімі коронамі, якая адбылася 2 ліпеня 1998 года і была здзейснена кардыналам Казімірам Свёнткам з дэлегацыі папы рымскага святога Яна Паўла II. А ўжо ў 2018 годзе Буцлаўскі фэст, урачыстасць наша, быў уключаны ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва ЮНЕСКО. 2025 год па ініцыятыве прэзідэнта Александра Григоровича Лукашэнкі канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі, выслухаўшы меркаванне вернікаў і духавенства, прызнала мэтазгодным і карысным для дальнейшага развіцця і ўдасканалення рэлігійнай дзейнасці вызначыць наш нацыянальны санктуарый у Буцлаве як духоўны цэнтр каталіцкага касцёла на Беларусі, які прызнаны кансалідаваць агульнабеларускія праекты у галіне духоўнага жыцця хрысціян каталіцкага веравызнання. Касцёл і дзяржава – гэта сям'я сем'яў. Ужо дзейнічае пастаянная духоўная выстаўка, музей «Крокі веры», за арганізацыю якой дзякую ксяндзу Кушташу Алексею і яго камандзе. Кто был уже в музее? Покажите дорогу другим, добро? Интересно было? Конечно. Дякуем вам, ксёндз Алексей, и вашей команде. Плануецца пабудова яшчэ дома пілігрыма для пілігрыма, значит, для вас, для нас. Канешне, без вашай дапамогі ўсё гэта не адбываецца і не здзейсніцца. Таму дзякую за вашыя ахвяраванні на гэтыя духоўныя мэты і вашыя меркаванні адносна пабудовы цэнтра. Дзякую кіраўніцтву нашай дзяржавы за падтрымку і фінансавую дапамогу 50/50 у рэалізацыі нашай агульнабеларускай справы, рэстаўрацыю касцёла і пабудову цэнтра. Разам з гэтым дзякуем мясцовым уладам, дзяржаўным і прыватным арганізацыям за падтрымку і прафесіяналізм, бо гэта справа агульная. Разам адбудуем святыню. Браты і сёстры, людзі прыходзяць і прыязджаюць сюды з вераю і з надзеяй. Бо тут ужо больш за 400 гадоў знаходзіцца выява Найсвяцейшай Панны Марыі, нашай духоўнай маці, заступніцы, суцяшальніцы, апекунцы і каралевы. Незлічоныя цуды, якія адбыліся праз заступніцтва Маці Божай Буцлаўскай, сведчаць пра яе чулую і нястомную апеку, якую яна атуляе кожнага з нас. Багародзіца сама заўсёды прагне адорваць нас шматлікімі ласкамі, нават такімі, пра якія мы і не просім. Чаму? Бо яна хоча нас весці да святасці. Не толькі для хорошага жыцця на зямлі, але яна вядзе нас да святасці, таму нам
дае тыя падсказкі і адорвае тымі ласкамі. І сёння мы можам з адказнасцю сказаць: Буцлаў – гэта нашая беларуская Кана Галілейская. Буцлаў – гэта наш каталіцкі нацыянальны алтар. Адсюль папа Леў XIV звяртае нашу ўвагу, што слова Марыі ў Кане Галілейскай «Зрабіце ўсё, што Езус вам скажа» апошнія, запісаныя ў Евангеллі. І таму яны з'яўляюцца своеасаблівым запаветам маці сваім дзецям. Зрабіце ўсё, што б Христус вам не сказаў. Марыня упэўненая, што яе сын яшчэ скажа, што яго слова не скончана, што ён працягне ствараць, нараджаць, дзейнічаць, напаўняць свет вясною, а вясельныя збаны напоўніць віном. Марыя, як дарожны знак, паказвае, што наш пункт прызначэння – гэта Пан Езус і Яго слова. Цэнтр, у якім усё сыходзіцца. Гэта асноўная вось, вакол якой засяроджаныя і круцяцца і час, і вечнасць. Пантыфік услед за Багародзіцай заахвочвае ўсіх нас сёння: зрабіце ўсё, што ён вам кажа. Скажа усім Евангеллем, патрабавальным словам, суцяшальнаю чуласцю, напамінам і абдымкамі. Тое, што вы зразумееце, і тое, чаго не зразумееце. Марыя заклікае нас быць падобнымі да прарокаў, каб мы ў сваім жыцці не змарнавалі ніводнага з яго слоў. Сапраўды, тэкст Святога Пісання пацвярджаюць, што маці Езуса ідзе за сваім сынам крок у крок, радуючыся і пакутуючы з ім, з мацярынскай чуласцю, апякуючыся ўсім і ўсімі, хто побач з ім. Таму сёння мы, як нашыя продкі на працягу стагоддзяў, звяртаемся да Найсвяцейшай Панны Марыі, нашай нябеснай маці. Марыя, наша маці, ты узор таго, як трэба адклікацца на Божую ласку, як паводзіць сябе ў тых справах, якія нам трэба здзейсніць, вучыцца ў цябе і ўрэшце станавіцца падобнымі да цябе, як дзеці падобныя да сваей маці. Святы Пій X папа гаварыў: калі мы хочам усё аднавіць у Хрысце, то без Найсвяцейшай Панны Марыі нічога не адбудзецца. Роля Маці Божай неацэнная у нашым збаўленні душ і ў аднаўленні ўсяго ў Хрысце. Калі мы сапраўды пазнаем Хрыста, мы станем адным з ім, і адноўленне настане. Калі часам яно не дабываецца, то гэта таму, што мы ідзем сваім шляхам. Таму святы Аўгустын часта паўтараў: «Я баюся, што Христус пройдзе міма мяне, і я яго не заўважу. Я мушу сустрэць яго». Мы абавязкова сустрэнемся з Христом, калі Марыя давядзе нас да яго. Сёння напамінаецца ўсім нам, што недавер'е ў магчымасць сваёй святасці ці навяртання. Кожны святы мае сваё мінулае, і кожны грэшнік мае сваю будучыню. Нашае мінулае можа быць, паслужыць урокам для іншых, каб так не рабіць. А наша будучыня, нашыя намеры заахвочваннем для многіх. Браты і сёстры, сёння мы праслаўляем Бога, дзякуючы за 35 гадоў адраджэння і станаўлення касцельных структур у нашай краіне. Таксама здзейснім сёння прысвячэнне касцёла ў Беларусі на даражэйшай крыві Хрыста. Падрыхтоўка да гэтага адбывалася на працягу 9 месяцаў тут, у нацыянальным санктуарыі,
і ў нашых парафіях па ўсёй Беларусі. Выказваю шчырую ўдзячнасць усім, хто далучыўся да гэтай малітоўнай акцыі і здзейсніў пілігрымкі ў Буцлаў, асабліва моладзі і першакамунійным дзеткам. Першакамунійныя дзеткі прыехалі у першую суботу бліжэй 1 чэрвеня, калі адзначаем дзень защыты дзяцей, прыехалі сюды, каб разам маліцца, быць і прасіць Маці Божай аб апецы для сябе і для сваіх равеснікаў. Прыехала каля 3000. Все былі в белых адзеннях, многія з вас былі і бачылі. Гэта радасць нашага сэрца. Гэта надзея, што ўсё будзе добра. Дзякую прадстаўнікам аб'яднання манашскіх супольнасцяў у Беларусі за кіраўніцтва гэтай навеннай, гэтай падрыхтоўкай малёнку. Кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіша, ачышчаеш душа, выбаў нас. Молімся ў літанні да найдаражэйшай крыві Езуса. Для таго, каб распачаць новае жыццё, як раіў святы Ян Павел II, патрэбна нашае гарачае імкненне аднавіцца ў Хрысце. І самае галоўнае ў гэтым аднаўленні належыць сакраменту пакаяння і сакраменту Эўхарыстыі. Дзякуючы Эўхарыстыі, у якой адбываецца перамяненне хлеба і віна ў цела і кроў Пана, ажыццяўляецца абяцанне Езуса, нашага Збаўца. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку. Браты і сёстры, касцёл ёсць там, дзе здзяйсняецца Эўхарыстыя. Касцёл тут, у нас, з намі і дзеля нас. Ён жыве дзякуючы Эўхарыстыі. Христус прыходзіць да нас, каб абудзіць нашае жыццё, надаць яму новае вымярэнне і сэнс, каб унутрана узбагаціць нас, зрабіць нас мужнымі і высакароднымі. Эўхарыстыя – гэта пасілак, які мае моц, каб давесці нас да вечнага жыцця. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, абяцае Езус Христус. Мае дарагія, няхай наша шчырая малітва паспрыяе абуджэнню глыбокай удзячнасці эўхарыстычнаму Езусу, заахвоціць святароў і вернікаў, кансакраваных асобаў і прадстаўнікоў рэлігійных рухаў, а таксама дзяцей і моладзь адараваць нашага Збаўцу з належнай пашанай і годна прымаць яго ў святой камуніі. Мы спажываем Эўхарыстыю, каб быць моцнымі вераю, каб усведамляць, што Бог, жывы Бог, прысутны ў нашым жыцці. Ён беражэ нас і вядзе да шчаслівай вечнасці, бо Бог заўсёды хоча весці нас па шляху любові і прабачэння. Ён заўсёды дае нам надзею. Надзею, што будуць тыя маладыя хлопцы і дзяўчаты, якія выкажуць рашучасць пайсці за Христом дзеля збаўлення душ сваіх братоў і сясцёр у пакліканні да манаскага і святарскага служэння. Папа Францішак казаў: Христус жыве. Ён хоча, каб і ты жыў. І кожны, хто дазваляе Христу дакрануцца свайго сэрца, становіцца нанова маладым маладосцю Езуса Христа, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Хто з нас не хоча быць маладым? Не старэйце душой, дазвольце Христу дакрануцца вас. Браты і сёстры, дзякуючы Пану Богу за 35 гадоў адраджэння. Это повторяется, але чтоб мы помнили. Хочацца заахвоціць, каб мы, дбаючы пра будучыню нашага касцёла, пастараліся ажыццявіць заклік святога апостола Паўла: аднавіць усё ў Христе.
Кардынал Казімір Свёнтак, першы мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, менавіта гэты дэвіз выбраў для першага сіноду, дадаўшы: «У нашым партыкулярным касцёле і ва ўсім грамадстве ў Беларусі аднавіць усё ў Хрысце». Яго эміненцыя падкрэсліваў, што Хрыстус, моц Божая і мудрасць Божая, нягледзячы на перашкоды і цяжкасці, з якімі мы сустракаемся, будзе ўсё больш набліжаць нас да сябе і яднаць з бліжнямі, калі мы маглі б такім чынам паспрыяць будове грамадства згодна з хрысціянскімі традыцыямі, якія грунтуюцца на Евангеліі і навучэнні Касцёла. Любыя браты і сёстры, жадаю, каб усе мы спазналі адкупленчую сілу крыві Хрыста, каб у ёй моц Божай любові, гарантыя надзеі, паратунак, паяднанне, шлях новага жыцця. Няхай праз чулую апеку Маці Божай Буцлаўскай тут, у нашай беларускай кане, алтары народа, Езус прыме нашыя малітвы, возьме наш лёс у свае святыя рукі і дасць нам падсказку, як нам аднавіць у ім сваё жыццё ва ўсіх яго вымярэннях. Кроў Хрыста, якая у Эўхарыстыі поіш і ачышчаеш душы, выбаў нас. Маці Божая Буцлаўская, маліся за нас. Святы Міхаля Арханеля, апякун Беларусі, маліся за нас і заступайся. Амен. Удзельнікі святой мшы зараз Вызнаем урачыста нашу вызнаюць веру, сваю веру. адзінага Бога. Сімвал веры – гэта адначасова малітва і кароткая фармуліроўка сутнасці хрысціянскай веры, складзеная і зацверджаная на першых сусветных саборах, якія адбываліся ў старажытнасці. Вызнанне веры кожная прамаўляе свайго імя у форме першай асобы – веру, а не верым, што на лаціне гучыць як «крэдо». Напоўненыя радасцю юбілейнае святкаванне і удзячнасцю за 35 гадоў аднаўлення жыцця Касцёла на Беларусі, мы збіраемся сёння ў Буцлаўскім санктуарыю як адна вялікая сям'я вернікаў. Кіруемыя заклікам аддаць Богу хвалу, Марыі давер і Касцёлу вернасць, мы з даверам прыносім Табе, Ойча, нашыя супольныя малітвы і патрэбы ўсяго чалавечага роду. Цяпер надыходзіць момант малітвы вернікаў. Вернікі ўзносяць актуальныя просьбы і падзякі да Бога. Біскупаў, святароў, дыяканаў і ўсіх кансакраваных асоб,
каб іх ахвярнае служэнне заўсёды прыносіла Богу найвышэйшую хвалу і было бачным знакам вернасці касцёлу. Няхай яны нястомна вядуць народ Божы да Хрыста, крыніцы жывой вады, і, будучы натхнённымі прыкладам святога Францішка і абноўленымі ў марыйным даверы, сведчаць усяму свету аб пакоры і бязмежнай любові да святога Евангелія. Цябе просім. Молімся за святы касцёл на Беларусі, які з глыбокай удзячнасцю і веры прыносіць Богу хвалу за дар 35-годдзя свайго адраджэння і аднаўлення. Няхай, падмачаны апекай на свяцейшай Панны Марыі, заступніцы нашай зямлі, да якой мы зноў звяртаемся з поўным даверам, Ён працягвае несці святло праўды, весці сваіх дзяцей да Хрыста і ўмацоўваць іх у непахіснай вернасці Христовай супольнасці. Цябе просім. Let's use pray for the whole world and for the entire human family, that every heart may bring ultimate glory to God. May the Lord, through the international of the Blessed Virgin Mary, Queen of Peace, to free of entering you, live us with deep and confidence. God, all people to more military respect, harmony and love, helping us to remain steadfast in our faithfulness to the touch and to the gospel. Тебе просим. Молімся за Беларусь, нашу бацькаўшчыну, каб яна заўсёды прыносіла Богу найвышэйшую хвалу і заставалася краінай міру, спагады і духоўнага адраджэння. Няхай падмачаны апекай на свяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, апякункі нашай зямлі, народ Беларусі нястомна ідзе шляхам вернасці Христу і жыве ў святле Яго Евангелия. Цябе просім. Молимся о всех усопших братьях и сестрах, особенно о тех, кто отдал свою жизнь из любви к ближнему и ради независимости народа Беларуси. Господи, даруй им вечный покой, и да воссияет им свет Твой вечный. Пусть их жертва не будет забыта, но принесет плод братолюбия и мира на белорусской земле. Тебя просим. Молімся за ўсіх нас, буцлаўскіх пілігрымаў, каб гэтая святая сустрэча з Богам, Марыяй і адно з адным узнесла супольную хвалу Богу і мацавала нашу вернасць касцёлу на кожны дзень. Няхай поўны давер на свяцейшай Пані Марыі напоўніць нашае штодзённае жыццё хрысціянскай радасцю, умацуе нас у любові, праўдзівым сяброўстве і служэнні бліжняму. І няхай гэтае буцлаўскае сведчанне веры няспынна гучыць і адгукваецца на працягу ўсяго нашага дальнейшага жыцця. Цябе просім. Божа прычына ўсякай ласкі і суцяшэння, Ты дарыў нашу беларускую зямлю цудоўным знакам Тваёй прысутнасці праз буцлаўскі абраз Тваёй найсвяцейшай Маці. Просім Цябе, прымі ласкава малітвы Твайго вернага касцёла, каб нашае жыццё было няспыннай хвалой Тваёй велічы, а поўны давер Марыі дапамагаў нам заўсёды заставацца жывымі дзейснымі сведкамі Твайго Евангелля. Ты, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Зараз распачынаецца другая частка святой мшы, што называецца эўхарыстычнай якія літургіяй. з'яўляюцца бачным выяўленнем нашай малітвы і ўвасабляюць у сабе трывалае адзінства хвалы Богу, даверу Марыі і вернасці касцёлу. Мы прыносім запаленую свечку, як знак таго, што Богу належыць усякая хвала, бо яна з'яўляецца сімвалам Езуса Хрыста, святла свету. Праз яго мы прыходзім да Айца ў супольнасці яго касцёла, якога абяцаем вернасць. А Марыя, якая першай прыняла гэтае святло, уласцівым ёй прыкладам вучыць нас бязмежна давяраць Богу, нават у самай глыбокай цемры. Няхай полымя гэтай свечкі нагадвае нам, што буцлаўскі абраз – гэта акно, праз якое Маці Божая асвятляе наш штодзённы шлях, умацоўваючы наш давер і заклікаючы нас жыць
дзеля хвалы свайго Сына. Мы прыносім свежыя кветкі, якія адлюстроўваюць духоўную прыгажосць, чысціню і любоў, што расквітаюць у сэрцы, аддадзеным Богу на хвалу Яго бязмежнай велічы. Гэтыя кветкі сімвалізуюць наш поўны давер Марыі, бо яна, будслаўская кветка духоўная, вучыць нас трываць у вернасці Касцёлу, праз штодзённае хрысціянскае сведчанне. Праз яе заступніцтва нашы простыя намаганні, цярпенне і прабачэнне набываюць водар святасці, ператвараючыся ў голас падзякі Стварыцелю. Мы прыносім ружанец, малітоўны ланцуг, які аднае нас з Богам праз разважанне над таямніцамі жыцця Езуса і Марыі і становіцца глыбокім актам нашага марыйнага даверу. Гэтая малітва, якая нараджаецца ў сэрцы Касцёла і застаецца знакам вернасці яго традыцыі, узносіць Богу хвалу за збаўленне чалавека. Няхай гэты дар стане выяўленнем нашай гатоўнасці штодня. Словамі «Вітай, Марыя», доручаць яе матчынай апецы усе радасці, турботы і надзеі нашага жыцця. Мы прыносім ваду і віно, знак нашага штодзённага жыцця з яго радасцямі і клопатамі, якое мы прыносім Богу на хвалу Яго імя, як сведчанне непахіснай вернасці Яго Касцёлу. Як у Кане Галілейскай, Марыя заўважае наш чалавечы недахоп і схіроўвае нас да поўнага давера Богу, кажучы нам зрабіць усё, што Сын яе скажа. Няхай Пан пераменіць гэтыя простыя дары ў моц духа, ачышчае нас вадою ласкі і радуе віном сваёй любові у супольнасці верных. Мы прыносім гостыю, хлеб, што стане целам Христовым, і бачным знакам нашай вернасці Касцёлу, у якім велічна гучыць Богу хвала ад усіх народаў. Як зерне, сабранае з палеткаў, становіцца адным хлебам, так і мы, розныя людзі, аб'ядноўваемся ў адну касцёльную сям'ю вакол Эўхарыстыі, цалкам давяраючы Марыі Будслаўскай, якая трымае Сына на руках, дапамагае нам з верай прымаць гэты нябесны дар і трываць у адзінстве Христовай супольнасці да канца дзён. Эўхарыстыя ў перакладзе з грэцкай мовы азначае падзяка. Хрысціяне з даўніх часоў акрэсліваюць гэтым словам сход вернікаў, падчас якога Касцёл прыносіць у ахвяру нябеснаму Айцу цела і кроў Езуса Хрыста пад відам хлеба і віна. Рыма-католікі называюць здзяйсненне Эўхарыстыі святой імшой, а праваслаўныя – боскай літургіяй. Прыняўшы Слова Божае, мы рыхтуемся прыняць Хрыста ў Эўхарыстыі. У ёй Христос прысутнічае, яго цела, кроў, душа і боскасць пад выглядам хлеба і віна. Менавіта гэта мае на ўвазе Касцёл, калі гаворыць пра рэальную прысутнасць Хрыста ў Эўхарыстыі. Яна крыніца і вяршыня хрысціянскага жыцця. Момант, які цяпер адбываецца, называецца прыгатаваннем або падрыхтоўкай дароў. Мы ахвяруем дары хлеба і віна для пераўтварэння іх у цела і кроў Хрыста. Гэтак жа, як прысутныя ахвяруюць дары ад сябе, складаючы грошы на патрэбы Касцёла і бедных. Таксама мы назіралі, як прадстаўнікі прысутных вернікаў падыходзілі да алтара і прыносілі разнастайныя дары арцыбіскупу, жэстам, які азначае унёсак усіх вернікаў, прысутных на літургіі, іх жаданне удзельнічаць у гэтай ахвяры Касцёла.
Пасля прыгатавання дароў надыходзіць ключавы момант у хрыстычнай літургіі. Арцыбіскуп запросіць верніка ўзнесці сэрцы да Бога і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсёй супольнасці скіроўвае да неба. Мы дзякуем Богу за яго сына, які асвятліў свет сваім прыходам на зямлю і сваёй прысутнасцю ў Еўхарыстыі дазваляе нам удзельнічаць у сваім бостве. Сэнс гэтай малітвы ў тым, каб уся супольнасць вернікаў з'ядналася з Хрыстом у вызнанні веры і прынясенні ахвяры. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит. Как праз заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і забавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і велічаем Цябе словамі гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі, і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў,
якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Цяпер гучыць гімн «Святы, святы, святы», тэкст якога ўзяты са старога запавету, надыходзіць ключавы момант літургіі, да якой мы далучаемся духоўна. Мы верым, што хлеб, прынесены да алтара, пераўтвараецца ў цела Хрыста, а віно ў яго кроў з захаваннем характэрных рысаў хлеба і віна. У гэты момант дзейнічаюць асаблівыя правілы. Літургічны звон падасць знак, і ўсе вернікі стануць на калені ў знак глыбокай пашаны. Усе заціхаюць, вернікі не спяваюць і не размаўляюць, а ў цішыні сэрца моляцца. У маўчанні і засяроджанасці далучаемся да таго, што цяпер будзе адбывацца. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх забаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Recordare, Domine, Ecclesie Tue toto orbe diffuse, ut team in caritate perficias, una cum Papa nostro Leona et Episcopo nostro Iosefo et universo clero. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули ў надзеі на ўваскрашэнне, і про ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Богородицей Паннай Маріяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, с Христом і у Христі,
Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и приистя Збавцы нашего Иисуса Христа. По Твое владарство и Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Своїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою. Цяпер, калі на алтары пад выглядам хлеба і віна знаходзіцца жывы Езус Христос, вернікі разам праспявалі малітву, якой ён сам навучыў сваіх вучняў. Гэта малітва «Ойче наш», у якой мы асмельваемся называць Бога нашым Айцом. Пасля ўсе ўдзельнікі святой мшы абмяняліся знакам супакою, вітаючы адзін аднаго, як братоў і сясцёр у Христе. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, как Ты вошел в меня, скажи доброе слово, и будет душа моя. Цяпер распачынаецца момант Рыхтуемся до прыняцця прыняцця святой Еўхарыстыі. камуніі. Скаўты робяць праходы, каб святары, якія будуць прыносіць вам цела Христа, бачылі, што вы гатовыя прыняць Христа ў сваё сэрца. Складзіце, кай ласка, рукі на вашых сэрцах.
момант прыняцця камуніі называюць яшчэ прыняццем святога прычасця. У перакладзе з лацінскай мовы слова «комунія» азначае еднасць. Святая камунія ўмацоўвае нашу еднасць з Хрыстом і Яго касцёлам, ахоўвае і аднаўляе жыццё ў Божай ласцы, атрыманай падчас хросту і канфірмацыі, дазваляе ўзрастаць у любові да бліжняга. Узмацняючы нас у любові, камунія знішчае лёгкія грахі і захоўвае ад смяротных грахоў у будучыні. Касцёл рэкамендуе вернікам, якія ўдзельнічаюць у святой камуніі, якія ўдзельнічаюць у святой імшы, прымаць камунію з належнай падрыхтоўкай, прадпісваючы рабіць гэта абавязкова не менш чым 1 раз на год у пасхальны перыяд. Каб прыняць святую камунію, неабходна быць цалкам далучаным да каталіцкага касцёла і не мець на сумленні смяротнага граху. Той, хто ўсведамляе, што ўчыніў цяжкі грэх, павінен прыступіць да сакраменту споведзі перад тым, як будзе прымаць святое прычасце, захоўваць адпаведны пост, паставы цела і трываць у духу малітвы. Споведзь, якая называецца яшчэ сакраментам пакаяння і паяднання, з'яўляецца лекам для душы і адзіным звычайным сродкам адпушчэння грахоў. У заходняй хрысціянскай традыцыі у рыма-каталіцкім касцёле, у адрозненне ад нашых праваслаўных братоў, вернікамі прынята прымаць камунію ў адной эўхарыстычнай постаці, а менавіта толькі пад выглядам хлеба. Касцёл вучыць нас, што ў кожнай часцінцы эўхарыстычных постацяў хлеба і віна рэальна і сутнасна прысутнічае ўвесь Хрыстус. Таму вернікі, якія прымаюць камунію толькі ў постаці хлеба, у поўнай меры прымаюць у сваё сэрца жывога Хрыста і не пазбаўленыя ніякіх ласкаў у параўнанні з тымі, хто прымае Эўхарыстыю ў 2 постацях. Дарагія тэлегледачы, нагадваю вам, што мы назіраем і духоўна ўдзельнічаем у літургіі ў Буцлаве Мядзельскага раёна, якую узначальвае арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Гэта літургія ў гонар Маці Божай Буцлаўскай. У гэтым годзе каталіцкі касцёл адзначае знакавую гістарычную і духоўную падзею. 800годдзе са смерці святога Францішка Асійскага. Менавіта знак у выглядзе літары Т перад палявым алтаром азначае гэтую духоўную спадчыну святога Францішка. З гэтай нагоды папа рымскі абвясціў спецыяльны юбілейны год святога Францішка, які працягваецца з 10 студзеня 2026 года па 10 студзеня 2027 года. Кульмінацыя святкавання прыпадае на 3 кастрычніка 2026 года. У дзень, калі роўна 8 стагоддзяў таму асійскі бядняк, як называюць святога Францішка, адышоў у вечнасць, сустрэўшы, як ён сам казаў, сястру нашу смерць цялесную. Святы Францішак нарадзіўся у 1182 годзе у Асізі ў Італіі у сям'і багатага гандляра тканінамі. Як дзіця з багатага дому ён вывучаў лацінскую і французскую мовы, спяваў песні трубадураў, пераняты ад маці, якая была родам з Праванса. Паводле легенды, калі святы Францішак маліўся у невялікім касцёле Сан-Дам'яна, просячы Бога паказаць яму, якім павінен быць яго шлях, з крыжа пачуўся голас: «Ідзі, Францішак, сын мой, адбудуй мой дом, які можа абрушыцца». Спачатку святы Францішак узяўся за аднаўленне старога касцёла Сан-Дам'яна, але неўзабаве ён адчуў, што заданне Хрыста датычылася ўсяго касцёла. Ён зняў з сябе вопратку і аддаў яе бацьку. Святы Францішак сабраў вакол сябе людзей, якія падзялілі з ім простае жыццё. Малітва накіроўвала іх супольнасць, і яны ізноў ішлі па краіне, каб прапаведваць Евангелле. Каб зарабіць сабе на хлеб, яны працавалі ў сялянаў. Мець грошы яны не хацелі,
і згаджаліся на аплату толькі ў выглядзе прадуктаў харчавання. Святы Францішак заставаўся сціплым братам, які спяваў Богу поўнае жыццярадаснасці песні і сваімі словамі скіроўваў людзей да Бога. У 1209 годзе папа рымскі зацвердзіў новы францішканскі ордэн, а ўжо праз некалькі гадоў у ім налічвалася больш за 5000 братоў, а зараз іх па свеце яшчэ намнога больш. Буцлаўскі абраз, ікона не проста каштоўны твор мастацтва, а сапраўдны духоўны сцяг Беларусі. Гэта апякунка і заступніца, да якой на працягу 4 стагоддзяў ідуць паломнікі з просьбамі, падзякамі і праслаўленнямі. Слава аб цудах праз заступніцтва Бога, дзякуючы таксама праз заступніцтва Марыі, у малітвах, звернутых да Бога, разышлася хутка па мясцовых супольнасцях. Першы цуд, выпрашаны ў Бога каля буцлаўскага абраза, зафіксаваны ў 1617 годзе, калі пасля малітвы перад абразом 5гадовы хлопчык Ясафат Тышкевіч атрымаў зрок. З цягам часу спіс сведчанняў аб аздараўленнях вырас да сотняў. У знак падзякі вернікі пакідаюць каля абраза каштоўныя ўпрыгожванні, з якіх зробленыя асаблівыя сімвалы. Буцлаўскі фэст – гэта не проста свята, а сімвал адзінства і нязломнай веры. Нават у складаныя часы пераследаў вернікі прыходзілі да буцлаўскага касцёла на малітву. Штогод у Буцлаў збіраюцца дзесяткі тысяч паломнікаў з Беларусі і іншых мясцовасцей. Многія ідуць пешшу сотні кіламетраў, а апошнія метры да святыні пераадольваюць на каленях.
У гэтым годзе фэст у Буцлаве прымеркаваны да 35-годдзя аднаўлення структур каталіцкага касцёла ў Беларусі і праходзіць пад дэвізам «Богу хвала, Марыі давер, касцёлу вернасць». Мы ўзносім сёння да Бога праз заступніцтва Божай Маці асаблівыя малітвы. Маці Божая Буцлаўская, апякунка нашай зямлі, маліся за нас. Дай нам веру, моц і надзею, каб мы, як і ты, змаглі сказаць Богу сваю так. Абарані нашыя сем'і і нашу краіну ад усялякага зла. Няхай гэтае разважанне зараз, калі ўдзяляецца святая камунія, будзе для нас момантам асаблівага духоўнага яднання з галоўнай каталіцкай святыні нашай краіны. годзе касцёлы Беларусі і ва ўсім свеце на міжнародным узроўні, як ужо мы з вами разважалі, азначае 800годдзе з дня смерці знакамітага святога Францішка Асійскага. Гэты святы папулярны не толькі ў католікаў, але таксама у прадстаўнікоў іншых хрысціянскіх канфесій, нават сярод няверуючых. Святы Францішак Асійскі афіцыйна абвешчаны заступнікам эколагаў і ахоўнікаў прыроды. Папа Ян Павел II надаў яму гэты тытул у 1979 годзе. Пра святога Францішка ёсць адна цікавая гісторыя. Аднойчы ён працаваў у садзе.
Сябар-філосаф падышоў да яго і спытаў: «Што б ты зрабіў, калі б даведаўся, што памрэш да заходу сонца?» Святы Францішак на хвіліну задумаўся і адказаў: «Я б закончыў апрацоўку свайго саду». Ён не турбаваўся, бо заўсёды быў гатовы стаць перад Богам. Гэта мэта, напэўна, ўсіх вернікаў – заўсёды быць гатовымі стаць перад Богам, дзякуючы духоўнаму змаганню, малітве, прыняцця сакраментаў. Сёння, калі мы назіраем за фэстам у Буцлаве, аб гэтым мы просім для кожнага з нас, аб тым, каб наша душа была гатовая стаць перад Богам, калі Ён нас пакліча да сябе. Падчас імшы, за якой мы назіраем, спявае хор з парафіі імя Найсвяцейшай Панны Марыі у Буцлаве, прабачце, у Мінску. Зараз літургічная служба алтара, прадстаўнікі свецкіх вернікаў, розных рэлігійных касцёльных рухаў рыхтуюцца да таго, каб прыняць у працэсіі на прыкасцёльнай тэрыторыі. Гэтая эўхарыстычная працэсія азначае веру вернікаў у тое, што Езус Хрыстус прысутнічае пад відам хлеба ва эўхарыстычнай гэтай постаці. Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Мати и Володарцы, мы приняли Найсвятейший сакрамент. Покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе, праз Христа Пана нашего. Формуецца эўхарыстычная працэсія, крыж, падушачкі, балдахімы. Запрашаем таксама сцягі, якія несліся ў пілігрымках, далучыцца да працэсіі. Пасля харугваў, пасля сцягаў ідуць сёстры законныя, абраз Маці Божай Буцлаўскай, копія, святары, Найсвятейшы сакрамент. Зараз выстаўленне Найсвятейшага сакраменту і малітва акту прысвячэння.
Зараз будзе прачытана спецыяльная малітва прысвячэння касцёла ў Беларусі. Добраму Богу у гэтым прысвячэнні мы просім заступніцтва для ўсіх нас, для духавенства і для вернікаў. Дзякуючы за атрыманыя ласкі падчас шматвекавой дзейнасці касцёла каталіцкага на нашых землях і за 35 гадоў аднаўлення структур рымска-каталіцкага касцёла ў Беларусі, а таксама просячы прабачэння за ўсе учыненыя грахі і правіны, прысвячаем Тваей Езу найдаражэйшай крыві каталіцкі касцёл у Беларусі, нашыя супольнасці, нашыя сем'і, дзяцей і моладзь, а таксама нашу айчыну. Ойча спрадвечны і літасцівы, праз надаражэйшую кроў Твайго Сына, нашага збаўцы, благаславі наш касцёл, нашу мінска-магілёўскую метраполію, яе архідыяцэзію у Мінску і Магілёве, дыяцэзію ў Гродні, Пінску і Віцебску, усіх біскупаў, прэзбітэраў, кансакраваных асобаў, свецкіх вернікаў і ўвесь наш народ. Найдаражэйшай крыві Езуса сёння мы давяраем лёс свету і лёс кожнага чалавека. Схіліся над намі, грэшнымі, вылечы нашую слабасць, знішчы усялякае зло, дазволь усім жыхарам нашай краіны спазнаць Тваю міласэрнасць, каб у Табе, наш літасцівы Божа, яны заўсёды знаходзілі крыніцу надзеі. О найдаражэйшая кроў Езуса Хрыста, бясконцая крыніца ласкаў, цана нашага адкуплення, ахвяра збаўлення, складзеная на крыжы за кожнага з нас і ўвесь свет. Верым, што кожную кроплю сваёй найдаражэйшай крыві Ты, Езу, наш валадар і збаўца, праліў, каб адкупіць і збавіць нас. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе раны Пана нашага Езуса Хрыста, каб загоюваліся раны збалелых душаў нашых. Ойча бясконцай міласэрнасці, праз кроў Езуса Хрыста, Сына Твайго адзінароднага, просім Цябе, злітуйся над намі і над усім светам. Наш умілаваны Езу, няхай Твая найдаражэйшая кроў праліта на крыжы і ахвяравана на алтары ўсяго свету падчас кожнай святой імшы, вызваліць нас ад грахоў, абароніць ад нападкаў злога духа, ацаліць нашыя душы і цела ад усіх слабасцяў і залежнасцяў. Няхай яна абароніць касцёл, біскупаў, прэзбітэраў, усе нашыя супольнасці, сем'і, дзяцей, моладзь і ўсіх нашых блізкіх. Няхай абмые абароніць нашу краіну, нашыя дамы і месца працы. Пане Езу, адкрый нашыя сэрцы на Тваю любоў і ласку, умацуй нашую веру і еднасць, каб мы заўсёды памяталі пра цану нашага адкуплення і ўсіх сэрцам адказвалі на Твою любоў. О Божа, айцоў нашых, справядлівы і міласэрны, Пане жыцця і спакою, Ойча ўсіх людзей, Тваёю воляю з'яўляецца спакой, а не цярпенне і жахі войнаў. Ты паслаў свайго Сына Езуса Хрыста, каб Ён абвяшчаў спакой і з'яднаў у адну сям'ю людзей усіх расаў і пакаленняў. Просім Цябе, наш усемагутны Божа, праз найдаражэйшую кроў Твайго Сына умацуй нашую веру, ажыві надзею, аднаві любоў, адары нашу краіну і ўвесь свет Тваім благаслаўлёным спакоем. О Езу, наш Пан і збаўца, няхай Твая найдаражэйшая кроў пранікне ў кожнага чалавека ў яго справы, прыносячы ўсім нам
паводле Божай волі Твоей вызволение, очищение, оздоровление и освячение. Нехай заяснее хвала Твоей, Христе криви, и объявится и моц. Приймаємо все, що Ти, Пане, нам сьогодні спошлеш. Деля хвали Твоєї криві, деля користі святого Костюла і як умилостивлення за наші грехи, складаючи все гэта у келиху Твоєї криві про заступництво Марії. Нехай моц Божая, яка випливає з Евхаристії, проникає у наше серце, переміняючи нас, і праз нас, моцею Духа Святого, переміняє обличчя нашої землі. Молимся, усемогутный вечный Боже, Ты одинородного Сына Своего установил откуплением свету и праз кров Ягоную дал махчимость вымолить пробачение. Дай нам, просим, годно ушановать ахвяру нашего збавления и праз яе мець оборону от зла часового на земле, каб радоваться вечною счастью в небе. Праз Христа, Пана нашего. У працэсіі эўхарыстычнай, якая зараз распачынаецца, будзе несціся копія абраза Маці Божай Буцлаўскай. Гэта копія з'яўляецца падарункам парафіі святых Сымона і Алены у Мінску. Гэты падарунак для санктуарыі ў Буцлаве быў зроблены ў 2007 годзе. Арцыбіскуп падыходзіць да алтара, каб узяць найсвяцейшы сакрамент, Божае цела, якое будзе пранесена ў працэсіі. Менавіта гэта самае важнае з таго, што ў працэсіі будзе пранесена. Хор выконвае спеў на лацінскай мове, які перакладаецца як «Праслаўляйце Бога усе народы». Праслаўляйце Бога усе народы, праслаўляйце Пана. Хор паўтарае гэты спеў некалькі разоў. Гэты спеў натхняе нашыя сэрцы на малітоўную рэфлексію над тым, што Бог застаўся з намі пад відам хлеба. Сёлета, калі мы ўспамінаем 800-ю гадавіну з дня смерці святога Францішка, папа рымскі Леў XIV склаў спецыяльную малітву да гэтага юбілею. Гэта малітва аб супакоі. Святы Францішак, брат наш, ты 800 гадоў таму пайшоў супакоены насустрач сястры смерці. Заступіся за нас перад Панам. Ты ў крыжы святога Даміяна пазнаў сапраўдны супакой. Навучы нас, як знайсці ў ім крыніцу прымірэння, што зруйнуе ўсе муры. Ты, што бяззбройны праходзіў праз лініі вайны і неразумення, падары нам смеласць будаваць масты там, дзе свет будуе межы.
У гэты час канфліктаў і падзелаў паспрыяй, каб мы зрабіліся слугамі міру, якія абяззброіваюць без зброі, сведкамі міру, што ідзе ад Хрыста. Амен. Духовно яднаючыся з Будславам, мы ушаноўваем Маці Божую і скіроўваем да яе нашыя думкі. Святая Марыя, валадарка неба, Маці Пана нашага Езуса Хрыста і Пані свету, якая нікога не пакідаеш і нікім не пагарджаеш, глянь на нас, о наша Пані, ласкавым позіркам Тваёй міласэрнасці і выпрасі нам у свайго Сына дараванне нашых правінаў, каб мы, хто цяпер пра Тваё беззаганнае зачацце пабожным сэрцам разважае, маглі атрымаць у небе ўзнагароду вечнага жыцця. Няхай жа нам так учыніць Тавою народжаны Твой Сын, а наш Пан Езус Христус, які за Айцом і Святым Духам жыве і валадарыць у Тройцы Святой, адзіны Бог на векі вечныя. Дзева Марыя жыла побач з Езусам Христом у пакоры, непрыкметнасці і была ўважлівай да ўсяго. Хто любіць, той заўсёды жыве ў цені, жыве побач з іншым, ніколі не дакучае, не абавязвае яго адказваць на сваю любоў. Марыя была побач з Езусам, не перашкаджала яму сваёй прысутнасцю. Яна вучыць нас быць побач з тымі, каго мы любім, не патрабуючы нічога, не чакаючы ўзаемнасці ці ўдзячнасці. Дзева Марыя вучыць нас быць бескарыслівымі, вучыць нас дабравольна прыносіць сябе ў ахвяру. Яна вучыць нас служыць, не патрабуючы, каб нам служылі, любіць, не выстаўляючы на паказ сваю любоў, цярпець за іншага, не дакучаючы яму сваімі просьбамі ці слёзамі. Яна вучыць нас усміхацца нават тады, калі нашае сэрца прабівае меч болю і цярпенняў. Маці Божая Будслаўская, наша Пані і Каралева, мы Твае падданыя, схіляючы пакорна перад Табою галовы, абяцаем, што заўсёды і ўсюды будзем вернымі Богу, Сыну Твайму, нашаму збаўцы, вернымі Табе і Касцёлу. З бязмежным даверам аддаем Табе ў апеку нас саміх, нашыя сем'і, нашыя парафіі, нашыя дыяцэзіі, наш касцёл на Беларусі. Аддаем Табе ў апеку нашых дзяцей, нашую моладзь і дарослых, асабліва хворых, церпячых, слабых, самотных, старых, пакінутых, сіротаў і ўсіх, каму патрэбная дапамога, падтрымка і абарона. Апякунка нашая, каралева нашая, дапамагай намі, кіруй намі, апякуйся намі. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица.
Падчас сённяшняй урачыстасці ў Буцлаве мы адчуваем блізкасць і моц Бога, якой бы складаная не здавалася сітуацыя, у якой нехта з нас знаходзіцца. Няхай радасць і супакой Христовыя заўсёды будуць у вашых сэрцах, так як сёння. Нягледзячы на разнастайныя цяжкасці і праблемы, будзем старацца даручаць нашу будучыню Богу. Будзем абвяшчаць сучаснаму свету дар весткі супакою і справядлівасці, салідарнасці і прабачэння. Няхай у нашых сэрцах запануе дабрыня да бліжніх і надзея на штодзённую блізкасць збаўцы. Дарагія браты і сёстры, дарагія тэлегледачы, заканчваецца наша трансляцыя з Буцлава, але не заканчваецца наша радасць. Віншуем усіх, для каго ўрачыстасці ў гонар Маці Божай маюць вялікае значэнне. Дзякуем калектыву тэлеканала «Беларусь-3». Да пабачэння. Хвала Езусу Христу.